Казкі для дзяцей чытае Лера. Чаму барсук і лісіца ў норах жывуць? Некалі, кажуць, звяры і жывёлы не мелі хвастоў. Адзін толькі звярыны цар леў быў з хвастом. Дрэнна жылося звярам без хвастоў. Зімой яшчэ сяк так, а прыйдзе лета, ратунку няма ад мух ды мошак. Чым іх адганяць? Ні аднаго за лета бывала насмерць заядалі авадні ды сляпні. Хоць гвалт крычы, як нападуць. Дачуўся пра такую бяду цар і выдаў загад, каб усе звяры ішлі да яго хвасты сабе падбіраць. Памчаліся царскія ганцы ва ўсе канцы звяроў склікаць. Ляцяць, у трубы трубяць, у барабаны б'юць, нікому спаць не даюць. Убачылі ваўка, перадалі яму загад царскі. Убачылі быка, барсука, таксама паклікалі. Лісіцы, куніцы, зайку, ласю, дзіку. Усім сказалі, што трэба. Застаўся адзін мядзведзь. Доўга ганцы шукалі яго. Нарэшце знайшлі соннага ў бярлозе. Пабудзілі, раскатурхалі і загадалі, каб па хвост спяшаўся. Ды калі гэта было, каб мядзведзь куды спяшаўся? Сунецца ён сабе памаленьку, кульгець, усё вакол разглядае, нюхам мёду шукае. Бачыць, дупло пчалінае на ліпе. Дарога да цара немалая, думае, трэба падсілкавацца. Залез мядзведь на дрэва, а там поўнае дупло мёду. Замырвытаў ён ад радасці, ды пачаў дупло выдзіраць, мёд выграбаць, за абедзве шчакі уплятаць. Наеўся, пагледзеў на сябе, аж усё футра ў мёд ды ў парахню выпацкана. Як жа, думае, у такой вопратцы на царскія вочы паказвацца? Пайшоў мядзведь на рэчку, памыў футра і прылёг на ўзгорку сушыцца. А сонейка так цёпла прыпякло, што мішка і не агледзеўся, як соладка захроп. Тым часам пачалі збірацца да цара звяры. Першай прыбегла лісіца. Паглядзела, аж перад царскім палацам цэлая куча хвастоў. І доўгія, і кароткія, і голыя, і пушыстыя. Пакланілася лісіца цару і кажа: «Ясны вяльможны цар, я першая адгукнулася на твой загад. Дазволь мне за гэта выбраць хвост, які я пажадаю». Ну, цару ўсё роўна, які хвост даць лісіцы. «Добра», кажа, «выбірай сабе хвост па густу». Растрыбушыла хітрая лісіца кучу хвастоў. Выбрала самы прыгожы, доўгі, пушысты, ды памчалася назад, пакуль цар не перадумаў. За лісіцаю прыскакала вавёрка. Таксама выбрала сабе прыгожы хвост, хоць і меншы, як у лісіцы. За ёю куніца, і яна з добрым хвастом назад пабегла. Лось выбраў сабе самы доўгі хвост, з густою мяцёлкаю на канцы, каб было чым ад аваднёў ды сляпнёў бараніцца. Барсук ухапіў хвост шырокі і тоўсты, конь узяў хвост з аднае валасні, прычапіў, махнуў па правым баку, па левым. Добра сячэ, цяпер усім мухам смерць. Заржаў ён ад радасці, ды сігануў на свой луг. Апошні прыбег зайка. «Дзе ж ты быў?» – кажа цар. «Бачыш, у мяне толькі адзін маленькі хвосцік застаўся». «Хопіць мне гэтага», – зарадаваўся зайка. «Даўжэйшы хвост цяжэйшы, а мне трэба быць лёгкаму, каб ад ваўка ды сабакі ўцячы». Прычапіў зайка сабе куды трэба куртаты хвосцік, падскочыў раз другі і весела пабег да хаты, а звярыны цар, раздаўшы ўсе хвасты, пайшоў спаць. Толькі адвячоркам прачнуўся мядзведзь. Успомніў, што ён жа мусіў спяшацца да цара па хвост. Зірнуў, а тут і сонца за лес коціцца. Кінуўся ён з усіх ног наўгалоп. Бег, аж змакрэў небарака. Прыбягае да царскага палаца, а там ні хвастоў, ні звяроў. «Што ж цяпер рабіць?» – думае мядзведь. «Усе будуць з хвастамі, адзін я без хваста». Завярнуўся мішка і падтэпаў злосны ў свой лес.
Ідзе, аж бачыць, на пні барсук пакручваецца, удалым сваім хвастом любуецца. «Паслухай, барсук», – кажа яму мядзведь, – «навошта табе хвост? Аддай яго мне». «Што ты, дзядзька мядзведь, выдумаў? Хіба ж можна такі прыгожы хвост аддаваць? А калі не дасі па-добраму, то я і сілаю возьму», – буркнуў мядзведь і палажыў сваю цяжкую лапу на барсука. «Не дам!» – крыкнуў барсук і рвануў з усяе сілы наўцёкі. Глядзіць мядзведь, а ў яго лапе палоса барсуковай скуры засталася і канчур хваста. Адкінуў ён скуру прэч, а канчур хваста прычапіў сабе ды і пайшоў даядаць мёд. Барсук жа як бегчы, дык бегчы, ад страху месца сабе не знаходзіць. Дзе не схаваецца, ўсё яму здаецца, што вось-вось мядзведь прыйдзе, рэшту хваста адбярэ. Выкапаў ён тады глыбокую нару ў зямлі і стаў там жыць. Рана на спіне зажыла, але затое засталася цёмная палоса. Бяжыць аднойчы лісіца, бачыць, нара, а ў ёй нехта храпе, як пшаніцу прадаўшы. Палезла ў нару, глядзіць, аж там барсук спіць. «Што гэта табе, суседзе, наверсе цесна, што ты пад зямлю забраўся?» – дзівіцца лісіца. «Але, лісічка, цесна!» – уздыхнуў барсук. «Каб не трэба было яды шукаць, ты і ўночы не ўходзіў бы адгэтуль». І расказаў барсук лісіцы, чаму яму на зямлі жыць цесна. «Хе-хе», – падумала лісіца, – «калі мядзведь на барсукоў хвост паквапіўся, то мой жа 100 разоў лепшы». І пабегла шукаць схованкі ад мядзведзя. Прабегала ўсю ноч, нідзе схавацца не можа. Нарэшце пад раніцу выкапала нару такую, як у барсука, залезла ў яе, накрылася сваім пушыстым хвастом і спакойна заснула. З таго часу барсук і лісіца жывуць у норах, а мядзведь так і застаўся без добрага хваста. Канец. Калі вам спадабалася казка, вы можете падпісацца на гэты канал, паставіць падабайку, альбо падтрымаць гэты канал на Бусці, спасылка ў апісанні. Дзякуй за тое, што слухалі. Заўсёды ваша Ліра.